Ці лічыце вы, што Пуцін можа пачаць ваенную аперацыю нейкага кшталту ў Беларусі, скарыстаўшы палітычны крызіс? Натуральна, я не ведаю, ці ён задумаў нешта таемнае ўнутры Беларусі. Але ж расійскія ўзброеныя сілы размешчаныя ўздоўж мяжы, як вайсковая пагроза. Гэта усведамляе кіраўніцтва дзяржавы ў Мінску і усведамляе апазіцыя, што ёсць часткай стратэгіі Расіі. Гэта частка крамлёўскай метадалогіі, пагроза сілы. Яна мае пэўны ўплыў на тое, што можа здарыцца. Я не сумнеюся ні секунды, што Крэмль прыхавана выкарыстоўвае сакрэтныя ці спецыяльныя сілы, некаторыя магчымасці як падрыхтоўку да магчымай анексіі. Гэта робіцца, каб павялічыць няпэўнасць і падарваць надзеі на мірнае ўрэгуляванне. З гэтым на захадзе мусіць быць яснасць. Я хацеў запытаць вас пра гэтак званую групу Вагнера, расійскіх наймітаў. Думаю, вы ведаеце пра арышт гэтых наймітаў у Беларусі за некалькі дзён да выбараў. Што можа быць мэтай гэтых дзеянняў? What might the purpose of these operations? Of course, it's ridiculous to think that. Смешна уявіць, што насамрэч яны накіроўваліся ў Лацінскую Амерыку ці ў Стамбул, каб паглядзець на мячэць Ая Софія. Было б смешна, каб не было настолькі небяспечна. Гэта тыповая метадалогія. Выкарыстаць вагнераўцаў ці іншую групу, каб Крэмль мог дыстанцыявацца ад дзеянняў гэтых людзей. Але ясна, што яны нікуды не накіроўваюцца без фінансавання, кіравання і падтрымкі Крамля. Варта яшчэ даведацца, што ў сапраўднасці пра гэта ведалі ўлады Беларусі. Як доўга яны назіралі? Паўстае процьма іншых пытанняў без адказу. Летась у інтэрв'ю для літоўскага парталу Дэльфі прагучала з вашых вуснаў, што Расія можа выкарыстаць беларускую АЭС як траянскага каня, і што расійскае ўварванне магло падбыцца падчас магчымага крызісу. Наколькі рэальны гэты сцэнар цяпер? Па-першае, пра верагоднасць такога варыянту сведчыць тое, што людзі гэта шырока абмяркоўваюць. Гэта паказнік прызнання таго, што Крэмль выкарыстоўвае гуманітарныя крызісы, нават стварае іх сам дзеля апраўдання ўласных дзеянняў. Гэта яны рабілі ў іншых месцах, і мы бачым гэта ў Крыме. Цяпер там значны крызіс нястачы вады. Там людзі кажуць пра гуманітарны крызіс. Крэмль заўсёды кажа пра абавязак абараніць расійскае насельніцтва, якое апынулася за мяжою ў выніку халоднай вайны, то бок насельніцтва Беларусі ці Літвы. Гэта стварае для іх патэнцыял гэтак званага гуманітарнага крызісу як падставу, каб паказаць здольнасці абараніць людзей. І гэта цалкам верагодна. Верагоднасць трэба ацэньваць у кантэксце іншых пытанняў. Фактар, які павышае гэткую верагоднасць, тое, што пазіцыя адміністрацыі ЗША не цалкам, не на 100% ясная і жорсткая ў дачыненні Крамля ці сваіх абавязкаў у дачыненні Еўропы.
Па-другое, Нямецчына і Францыя глядзяць у іншы бок або гатовыя прыняць падрыўную актыўнасць Крэмля. Шмат краінаў у Еўропе не гатовыя палітычна і публічна прызнаць пагрозу для дэмакратыі для еўрапейскіх дзяржаваў з боку Крэмля. І увага ЗША да ўласных прэзідэнцкіх выбараў гэтай восенню таксама. Расія глядзіць на мінулыя рэакцыі Захаду і на тое, што было зроблена. Недахоп сапраўды сур'ёзнай рэакцыі мае значэнне, як і наяўныя рызыкі. Ці мяркуеце вы, што Лукашенка можа заклікаць расійскія войскі, калі яны спатрэбяцца, у адпаведнасці з гэтак званым ташкенцкім пагадненнем АДКБ? Калі ён гэта зробіць, это будзе выглядаць цалкам легальна. Як вы думаеце, ці здольны ён пайсці на такі крок, запрасіць расійскае войска на тэрыторыю Беларусі? Гэта можа здарыцца. Я магу уявіць, што Крэмль быў бы больш чым шчаслівы. Але кошт гэтак званай дапамогі ад Крэмля для Беларусі будзе вельмі высокі. Тады вы можаце забыцца пра нейкую надзею суверэнітэту Беларусі ці пра нейкую інтэграцыю з Захадам. Гэтаму будзе канец. Надышоў час для еўрапейскага звязу, для Захаду праявіць сур'ёзнасць і яснасць у дачыненні Крэмля, што усялякая інтэрвенцыя цалкам непрымальная і сустрэне сур'ёзныя наступствы. Дагэтуль Крэмль не верыў, што яны нешта гэткае зробяць. Пакуль што Еўрасвяз не даў мне шмат упэўненасці ў тым, што несур'ёзна рэальна пляснуць па Крэмлі, калі Крэмль учыніць нешта падобнае. Шчыра кажучы, з таго, што я бачу за апошнія некалькі дзён, народ Беларусі паводзіць сябе фантастычна, вельмі адважна. Выглядае гэта іншы ўзровень. Гэта трывала і надоўга у параўнанні з тым, што адбывалася раней. Да прыкладу, 6 працоўных трактарнага заводу гэта захапіла маю ўвагу. Людскія ланцугі нагадваюць мне тое, што здарылася шмат гадоў назад у балтыйскіх краінах. Гэта не проста сімвалічныя падзеі, гэта магутна і лёсавызначальна. Хто ведае, як складуцца падзеі? Натуральна, шмат расейцаў пільна назіраюць за адвагай людзей на вуліцах Менску. Яны думаюць, чаму мы гэтага не зрабілі, чаму мы не ўтрымалі нашага пратэсту. І Крэмль таксама вымушаны пра гэта думаць. Урэшце, я лічу, што гвалт спыніцца. Людзям дадуць магчымасць для мірнага пратэсту. Захад сфармуе доўгатэрміновае бачанне, зважаючы на чаканні моладзі ў Беларусі. Я маю на ўвазе інтэграцыю з Захадам, адукацыю, якасць жыцця, працоўныя месцы, усе гэтыя магчымасці. Тут Захад мае быць канкурэнтным. Мы павінны прапаноўваць магчымасці, каб дапамагчы вам. У скрайнім выпадку, калі Лукашенка застанецца ва ўладзе пасля гэтых падзеяў, вельмі істотна, як ён будзе кіраваць далей. Нават, калі ён цяпер застанецца ва ўладзе, дакладна гэта будзе ягоны апошні тэрмін. З увагі на ягоны век і змену настрояў у Беларусі, ЗША мусяць неадкладна прызначыць амбасадара ў Беларусі, каб палітыка ЗША была выразная і зразумелая. Мы накіруем нашага амбасадара, каб агучваць вельмі ясныя паведамленні. Я лічу, што мы мусім заклікаць да новых свабодных і справядлівых выбараў, каб гарантаваць прысутнасць міжнародных назіральнікаў
і прадстаўнікоў медыяў. Я пэўны, што гэта найлепшае выйсце з сённяшняй сітуацыі. Вы прапаноўваеце заклікаць да новых выбараў, як робяць Польшча і Чэхія. Я ўпэўнены, што дзяржаўны сакратар Майк Пампеа будзе абмяркоўваць крызіс у Беларусі на перамовах падчас візіту ў Польшчу. Чаго вы чакаеце ад Пампеа? Ці падтрымае ён заклік Польшчы да новых выбараў у Беларусі? Я спадзяюся, што так, бо трэба спыніць гвалт, правесці новыя справядлівыя выбары, вызваліць усіх палітычных вязняў, каб яны здолелі спаборнічаць на гэтых выбарах. Гэта слушна, згледзячы ліберальнай дэмакратыі. Спадзяюся, наш дзяржсакратар гэта зробіць, і наш прэзідэнт будзе заклікаць да гэтага. Я засмучаны, што дзяржсакратар у часе гэтага візіту не наведвае Нямецчыну. На мой погляд, Нямецчына найбольш паслядоўная краіна ў Еўропе. Каб мець надзею на эканамічны дабрабыт, стабільнасць і бяспеку, супольную палітыку ў дачыненні Крамля, Кітаю ды іншых найважнейшых пытанняў, для ўсяго гэтага нам патрэбная Нямецчына. Таксама я лічу, што гэта памылка, што дзяржсакратар наведвае 4 краіны ў Еўропе, і сярод іх няма сустрэчы з федэральным канцлерам Ангелай Меркель і міністрам замежных спраў Гайка Маасам, нават кароткай. Гэта можна зрабіць. Гэта няўдача, бо мы мусім каардынаваць сваю палітыку з Нямецчынай. Падобна, што гэтае рашэнне звязанае са спрэчкай вакол войскаў США ў Нямецчыне і ў Польшчы. Дазвольце вярнуцца да вайсковага аспекту. Калі Пентагон заўважыць рух расійскіх войскаў у Беларусі, як адрэагуюць США? Я ўпэўнены, не толькі США, але ў супрацы з саюзнікамі з НАТО, Захад і Украіна з партнёрамі ў рэгіёне адрэагуюць. Спадзяюся, што мы можам заўважыць такога кшталту рух. Не толькі яўную вайсковую тэхніку, што едзе на вучэнні, але і іншыя рухі. Гэта падкрэслівае важнасць абмену звесткамі выведніцкіх службаў у НАТО, а таксама з партнёрамі. Гэта не толькі пытанне таго, што заўважыць амерыканскі спадарожнік, але пытанне паводзінаў Украіны, Беларусі, Літвы і Латвіі. Пытанне ў тым, як хутка мы заўважым, што нешта адбываецца, і затым пачнем прымаць рашэнне. Гэта галоўнае для эфектыўнага адпужвання ў любой сітуацыі. Спадзяюся, што мы маем гэткія здольнасці. Begin to make decisions. This would be important. Я не магу здагадвацца, якога тыпу дзеянні можа пачаць урад США ці саюзнікі. Я заўжды быў занепакоены магчымай прысутнасцю наземных войскаў Расіі ў Беларусі. Гэта відавочнае парушэнне суверэнітэту Беларусі, калі яны не запрошаныя туды. Гэта павялічыць пагрозу Літве, Польшчы ды ў Украіне. Яны акажуцца ў вялікай небяспецы, калі расійскія войскі ў Беларусі будуць у стане павышанай баявой гатоўнасці. The hybrid type of aggression is very hard to detect. It's very hard to detect. Гібридную агрэсію складана заўважыць. Цяжка вызначыць, што ёсць гэтая агрэсія, а што яшчэ не. Асабліва у выпадку Беларусі, якая не ўваходзіць у НАТО. Але США былі сярод шэрагу дзяржаваў, якія гарантавалі бяспеку ўкраіны і Беларусі, узамен на адмову гэтых краінаў ад ядравай зброі ў 1990-е. На жаль, тое не спрацавала належным чынам у выпадку Украіны.
Якія дзеянні Расіі могуць разглядацца НАТО ці Злучанымі Штатамі як агрэсія, а якія не? Дзе праходзіць чырвоная лінія? Я ўжо згадаў, што палітыка дзейнай адміністрацыі ЗША ў дачыненні Крамля не вызначаная цалкам ясна. Праўда, што мы правялі павелічэнне нашых магчымасцяў у Еўропе. Падчас кіравання адміністрацыяй Трампа Кангрэс ЗША спрыяе выдаткам на абарону ў Еўропе для нашага кантыненту. Дзеянні на зямлі цалкам добрыя. Недастатковыя, але цалкам добрыя. Але палітыка адміністрацыі няясная. Той факт, што дзверы часткова адкрытыя, стварае грунт для памылак і пралікаў. Людзі не ўпэўненыя ў тым, што робіць Белы дом. Гэта няўдача. Мне не даспадобы чырвонай лініі, бо людзі звычайна іх увесь час перакрочваюць. Цяпер ЗША патрабуюць еднасці еўрапейскіх саюзнікаў, як ніколі раней. Але, на жаль, ёсць памылкі датычна Нямецчыны і Францыі, Нідерландаў ды іншых краінаў. Наконт Вялікай Брытаніі я не ўпэўнены, у якой ступені іх непакоіць бяспека Беларусі. Але яны маюць вызначаную пазіцыю ў дачыненні Расіі пасля атручвання Скрыпаля і падобных інцыдэнтаў. Вялікая Брытанія, калі што, будзе актыўная. Усё ж цяпер не найлепшы час для моцнага лідарства ЗША. Якое выйсце з крызісу ў Беларусі вы бачыце найлепшым для ЗША? Мы павінны неадкладна накіраваць у Беларусь нашага амбасадара і ягоную каманду дыпламатаў. Нам трэба скаардынаваць намаганні з Нямецчынай, Францыяй, Польшай, Літвой ды іншымі краінамі, якія клапоцяцца і мусяць клапаціцца аб тым, што адбываецца ў гэтым рэгіёне. Мы мусім заклікаць да правядзення новых выбараў і спынення гвалту. Але найперш мы мусім давесці нашу ясную пазіцыю Крамлю, што яны абсалютна не павінны ўмешвацца ў гэтыя падзеі. Калі яны парушаць суверэнітэт Беларусі, для іх будуць надзвычай сур'ёзныя дыпламатычныя ды эканамічныя наступствы. I didn't like to ask this question, but one of my colleagues, it's last one, sorry, but I have to ask it because one of my colleagues... Мне не падабаецца гэтае пытанне, але адна моя знаёмая папрасіла яго задаць. Ці праўда, што Беларусь была перададзена Злучанымі Штатамі ў сферу ўплыву Расіі ў заменную Югаславію і дагэтуль лічыцца сферай ўплыву Расіі? Гэта магло быць раней і магло быць часткай нейкіх дыскусіяў, але палітыка розных адміністрацый рэспубліканцаў і дэмакратаў у ЗША базуецца на суверэнным праве краінаў абіраць уласны шлях развіцця. Цяпер не 18-е стагоддзе, калі вялікія дзяржавы разменьвалі меншыя тэрыторыі паміж сабой. Пачаўшы з візіту Уэса Мітчела, былога намесніка дзяржсакратара ЗША, для нармалізацыі стасункаў з Беларусю быў зроблены вельмі важны крок. Я не веру, што Беларусь унутры сферы ўплыву Расіі. Натуральна, што Крэмль зацікаўлены ў гэтым і мае падобныя прэтэнзіі. Але гэта права Беларусі выбіраць арыентацыю. Беларусам не трэба выбіраць адно ці другое. ЗША не прымушаюць беларусаў выбраць нас супраць кагосьці. Калі ёсць шмат розных сувязяў з Расіяй. Гэта выбар беларусаў, што ім рабіць. What they do.